Завітаў да мяне добры чалавек з такім дзіўным інструментам. Дадам толькі, што гэты інструмент выкарыстоўвалі нашы продкі ў сярэднія вякі. Это 16 стагоддзя. 16 стагоддзя. Да. Это моя работа, это як бы я ў мінулым годзе зрабіў, і вот я абыгрываю. Зараз мы яе паслухаем, так? Да. Виола да гамба, это значит, гамба это нога, ножная виола по-итальянски. 16-й конец, початок 17 стагоддзя она почала вот так, в такой позиции. Самое. Такая вось беларуская культура.